Шмат што сёння ёсць. Месяц май, набажэнства маёвае, Марыя важнейшая, чым святы Арханёл Міхал, але таксама праз яго заступніцтва будзем прасіць Пана Бога у нашых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрця. Гэтую святую мшу ксёндз Аляксандр ставіў ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, да святога Міхала Арханёла, каб ва ўсім збылася святая воля Божая. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны. І адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Ісусе, над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты праз змёртвыхпаўстанне Хрыста адрадзіў нас да жыцця вечнага. Дай нам, просім Цябе, моцную веру і пэўную надзею, каб мы не сумняваліся ў спаўненні Тваіх абяцанняў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні прыйшлі ў Лістру юдэі з Антыёхіі і Іконіі і, падбухторыўшы народ, укаменавалі Паўла і выцягнулі яго за горад, думаючы, што ён памёр. Але калі абступілі яго вучні, ён устаў і ўвайшоў у горад. І на другі дзень пайшоў у Барнавам у Дэрбы. У тым горадзе абвяшчалі Евангелле і прызвалі шмат вучняў. Пасля вярнуліся ў Лістру, Іконію ды Антыёхію, умацоўваючы душы вучняў і заахвочваючы іх трываць у веры. Бо нам трэба прайсці праз многія цярпенні, каб увайсці ў Божае валадарства. Рукапаклаўшы ім у кожным касцёле прэзбітэраў, у малітве і посце даручылі іх Пану, у якога паверылі. Прайшоўшы праз Пісідыю, прыбылі ў Памфілію і, абвясціўшы слова ў Пергы, сышлі ў Аталію. Адтуль адплылі ў Антыёхію, дзе былі даручаны ласцы Божай на справу, якую выканалі. Калі прыйшлі туды і сабралі касцёл, расказалі, як шмат Бог учыніў з імі і як Ён адчыніў брамы веры язычнікам. І доўгі час заставаліся яны разам з вучнямі. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Святы Божа, Пане, абвесці. Святы Твае, Пане, абвесці славу Твайго валадарства. Святы Твае, Пане, абвесці славу Твайго валадарства. Няхай славяць Цябе, Пане, усе стварэнні, і ўсе святыя Твае благаслаўляюць Цябе. Няхай памятаюць пра славу Твайго валадарства і магутнасць Тваю абвяшчаюць. Святы Твае, Пане, абвесці славу Твайго валадарства. Няхай сыны чалавечыя даведаюцца пра Тваю магутнасць і пра веліч славы Твайго валадарства. Валадарства Тваё, валадарства ўсіх вякоў, і панаванне Тваё з пакалення ў пакаленне. Святы Твае, Пане, абвесці славу Твайго валадарства. Алілуя, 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 Алілуя. Хрыстос павінен цярпець і ўваскрэснуць з мёртвых, а ўвасіўся на славу. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам. Не так, як дае свет, я вам даю. Няхай не трывожыцца сэрца ваша і не баіцца. Вы чулі, што я сказаў вам: адыходжу і прыйду да вас. Калі б вы мяне любілі, то радаваліся б, што я іду да Айца, бо Айцец мой большы за мяне. І цяпер я сказаў вам, перш чым гэта станецца, каб вы паверылі, калі гэта адбудзецца. Ужо нядоўга мне размаўляць з вамі, бо ідзе валадар гэтага свету. І ён нічога не мае ўва мне, але каб свет ведаў, што я люблю Айца і што чыню так, як наказаў мне Айцец». Гэта слова Пана. Хвала Хрысце. Сённяшняе святое Евангелле, калі так добра паглядзець, то гаворыць пра двух валадароў. Бо Езус гаворыць гэтую мову, дзе прыгатаўляецца да таго, каб ужо прыйсці да Айца. І менавіта гэта першы валадар, аб якім гаворыць Евангелле. Гэты валадар, які дае супакой, які суцяшае наша сэрца, каб мы не баяліся, які апякуецца намі. А ў другой частцы мы чуем: бо ідзе валадар гэтага свету. І ў гэтым валадару свету скрываецца ўсё тое, што нас ад Бога аддаляе. Перадусім д'ябал і ўсё тое, што ён выкарыстоўвае, каб толькі нас ад Бога аддаліць. І не так даўно трапіў на такі вобраз, дзе было намаляванае старэйшае сужэнства, і дзядуля, трымаючы сваю сужэнку, яна глядзела ў іншы бок. А пад гэтым вобразам быў такі каментарый. Пытаюцца людзі ў гэтага дзядулі: «А чаму ваша сужэнка глядзіць у іншы бок?» Дзядуля адказвае: «А яна мае Альцгеймер і ўжо нічога не памятае, не ведае, хто я такі, ну, папросту увесь час губляецца і шукае чагосьці іншага. І поэтому трымаю яе за руку, каб штосьці паказаць». І далей у яго пытаюцца: «Яна ж вас не памятае, яна вас, напэўна, і не любіць, то навошта ж вы ёй так апякуецеся?» А дзядуля адказаў: «Можа, яна і не памятае, але я добра ведаю, хто мой скарб у маім жыцці, каго маю любіць і кім маю апекавацца». І ў нашым жыцці духоўным не раз мы, можа, Езус трымае нас за руку, але мы глядзім увогуле ў іншы бок, забываемся пра Бога, ідзем за валадаром гэтага свету. Але заўсёды трэба памятаць, што Бог трымае нас за руку, што Ён гатовы нам заўсёды дапамагчы, гатовы нас суцешыць і перадусім, што любіць нас, кожнага, як сваё самае любімае дзіця. Праз Езуса Хрыста, які адорвае нас сваім спакоем, Узнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб вёў усіх людзей да еднасці ў праўдзе і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб іх заклікі і душпастырскія ініцыятывы прынеслі добры і шчодры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, якая стаіць перад выбарам жыццёвай дарогі, каб, кіруючыся святлом Духа Святога, яна здолела прыняць разумныя і правільныя рашэнні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, каб не занядбалі рэлігійнага выхавання сваіх дзяцей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія даручаем добраму Богу праз заступніцтва святога Арханёла Міхала, каб ва ўсім споўнілася яго святая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы заўсёды слухалі голас Хрыста і верна трывалі ў яго любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты дазваляеш нам удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры Твайго умілаванага Сына. Учыні, каб праз яе мы атрымалі неабходныя нам ласкі, аб якіх з вераю Цябе просім. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Нумар 12. Ісус прыйшоў на зямлю, за нас памёр на крыжы. Ісус Хрыстос уваскрос, і Ён жыве. Прыміце славу, Ён нас у вечнай хвале Госпада наш. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, прымі, просім, дары святкуючага Касцёла, якому Ты падараваў вялікую і велікодную радасць, і прывядзі яго да вечнага шчасця ў небе праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавечество ва ўсім свеце радуецца ў уваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця. Успамінаючы смерць і звёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, святым Фларыянам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху. і захаваны ад усялякага неспакою, чакае спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божа, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. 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 Нумар 8. Ісус повстав воскрес. Алілуя. Мир і радость нам принес. Алілуя. Ён у славе і красе. Нябесны Матры. Алілуя. Молімся. Пане наш Божа, глянь ласкава на народ Твой, які Ты аднавіў сакрамантам вечнага жыцця, і прывядзі яго да хвалебнага ўваскрашэння праз Хрыста Пана нашага. Пасля малітвы святога Арханёла Міхала адбудзецца выстаўленне з тым набажэнства маёвае, з тым набажэнства да святога Арханёла Міхала з нагоды з рацыі першага аўторка месяца, затым благаслаўленне, і хто як хоча, так і паступае. Згодна з воляй Божай. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князе войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія рассеюць па свеце. Амэн. Найсвяцейшая Хостыя, свяці нас на нябесны храм, Ты Божа моцы нас Божыя, успамашчы нас, дай сілу нам, Отец, Бог святый, Табе хвала ва ўсе вякі, калі залучыцца шлях зямлі, Валадарства сваёй. Амэн. Марыя, прыгожа Панна, Маці Збаўцы наша Маці, Ты нам дапамажы, ад ліхоццяў нас беражы. Хрысце, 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 пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, Сын, як увідзе святла Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца, Маці Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці міласэрнасці, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці надзеі, маліся за нас. Маці. Пречыстая, маліся за нас. Маці беззаконная, маліся за нас. Маці непарочная, маліся за нас. Маці нявінная, маліся за нас. Маці наймілейшая, маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці добрай рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Панна наймудрейшая, маліся за нас. Панна благородная, маліся за нас. Панна праслаўлёная, маліся за нас. Панна магутная, маліся за нас. Панна ласкавая, маліся за нас. Панна маленная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Сталіца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Слава Богові, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Ад зарані некролы, маліся за нас. Прытулак грэшным, маліся за нас. Палёгка мігрантаў, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Маліся за нас, Каралева ўнебаўсятая, Маліся за нас, Каралева Ружанца Святога, Маліся за нас, Каралева Сіна, маліся за нас, Каралева Супакою, маліся за нас, Каралева Беларусі, маліся за нас, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Гаспадзі, Небесне Хрыстовы. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, у Пане наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, вайны, заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Пане і Божа наш, Ты адзіны Адкупіцель чалавечества. Сёння мы далучаемся да хораў анёльскіх і дзякуем Табе за жыццё благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча і тую справу, якую ён аддаў пад апеку святога Арханёла Міхала. Сёння з яго дапамогай мы прагнем адкрыцца, каб прыняць ад Цябе свабоду, якую можам атрымаць праз сваю муку, смерць і ўваскрашэнне. Хоць мы бесперапынна павінны весці бяскроўную барацьбу з сіламі цемры, Ты сам у Эўхарыстыі прыносіш нам аздараўленне і вызваленне ад моцы злога. Просім Цябе, учыні, каб мы былі здольныя адрачыцца ад злога духа і ўсяго, што трывае ў няволі нас, нашых блізкіх і наш народ. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас». Не здаровым патрэбны лекар, але хворы. Просім Цябе, у Тваёй міласэрнасці просім аб аздараўленні нашых душаў і цел. Для Цябе, Езу, няма немагчымага. Ты сказаў: «Калі Сын вызваліць вас, будзеце сапраўды свабодныя». Ты прынёс новую свабоду ў Духу Святым. Ты ведаеш, што нам баліць, што нас мучае, зневаляе, непакоіць і засмучае. Ты ведаеш нашыя залежнасці, нашыя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Узглянь на нас і на тых, каго мы прыносім Табе ў сэрцах. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які асаблівым чынам цяпер знаходзіцца побач з намі у знаку гэтай фігуры. Князю Нябесны, маліся за нас у гэтую хвіліну Божай ласкі. Пане Езу, Збавіцель, пашлі свайго Духа Святога ў мінулае і ў будучыню, на нашых пачуццяў, страхаў, у глыбіні нашых сэрцаў. Вызвалі, аздараві, суцеш і ўмацуй нас. Пане, той, каго Ты любіш, хварэе, тая, якую Ты любіш, хварэе. Прыйдзі, Пане, верым Табе, давяраем Табе, просім Цябе, выслухай, Пане, просьбы нашых сэрцаў. Аб аздараўленні ад духа безбожнасці, немачы, сумнення, безнадзейнасці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі і думак, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад наркотыкаў, алкаголю, лекаў ці тытаню, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад азартных гульняў, парнаграфіі і ўсялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту, камп'ютарных гульняў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам працагалізму, празмернай актыўнасці за кошт духоўнага і сямейнага жыцця, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто залежыць ад веры ў забабоны, прымхі, астралогію, магію, яснабачання, варажбу і гараскопы, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам акультызму, сектанцтва, спірытызму, падманнага містыцызму, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных нянавісцю, помслівасцю, злапамяцтвам, звадамі і безлітаснасцю, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто паддаецца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці і несправядлівасці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто падпарадкаваны духу пыхі, зайздрасці, панабарыстасці, эгоізму і ганарлівасці сэрца, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных прагавітасцю грошай і матэрыяльных дабротаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні людзей, якія падпарадкаваны духу злосці, ляноты, гневу, неўмеркаванасці ў ежы і піцці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных грахамі маўлення, абгаворамі,. махлярствам, плёткамі, падманнымі падазрэннямі і асуджэннямі. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. аб свабодзе сэрцаў для нашых блізкіх, мужоў, жонак, дзяцей, братоў, сясцёр і ўсіх родных. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. аб свабодзе сэрцаў для святароў і ўсіх кансэкраваных асобаў, якія прысвяцілі сваё жыццё служэнню Богу. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. за нашу парафію, малітоўныя групы і супольнасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. аб вызваленні ад дзеяння злога духа для тых, хто з'яўляецца ворагам Хрыста, Касцёла, Божага закону і пашырае паганства. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. за нашых непрыяцеляў, за тых, хто нас пакрыўдзіў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. за ўсіх нас тут прысутных, аб аздараўленні нашых душаў і целаў ад духоўных, псіхічных і фізічных хваробаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. аб уратаванні свету ад заразы, ў інтэнцыі ўсіх хворых, за лекараў і за памерлых. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. Малітва да святога Арханёла Міхала, апекуна Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і змёртвыхпаўстанне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву антыхрысту і абароніць тваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусы і пастак злога духа, будзь нам абаронай. Князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: хто ж, калі не Бог? Таямніцу сакрамэнта усталюй нашай Расіі, траціць моц здароўе права, Божа, сапавед, што нам розум не тлумачыць, свято веры прынясе, Богу вечна Тройцы, Благаслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Отцу вечнага жыцця. Дух, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай у нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Заўсёды Бога любы, Сына і праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт. Заўсёды пахвалёны, Сына і праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт. Заўсёды пахвалёны, Сына і праслаўлёны,